Прапаную вам відэапытанне ад Галіны. Увага на экран. Вы знаете, меня цікаве, як правильно, навіны рэгіёна ці навіны рэгіёну? Вось такое простае пытанне. Проста, але сапраўды гэта пытанне часта задаецца і в аўдыторыі гучыць. Чаму? Таму што памылкі сустракаюцца, але на сёння граматыка беларускай мовы дае канкрэтны адказ наконт таго, які канчатак трэба выбіраць. Справа ў тым, што геаграфічныя назвы, назвы мясцовасці, адміністрацыйныя адзінкі маюць канчатак у родным склоне канчатак А. Горада, раёна, рэгіёна. І тут вельмі ўсё дакладна гаворыць граматыка беларускай мовы. А чаму ж тады ў слоўніках розныя варыянты падаюцца? Ёсць такія слоўнікі, ведаю, дзе будзе напісана рэгіён, у родным склоне? Канешне, вы павінны зразумець справа ў тым, што слоўнікі фарміруе грамадства. Мова мяняецца. Мяняецца маўленне, мяняецца і мова. І мы пачынаем у слоўнікі ўносіць тыя з'явы, якія пачынаюць распаўсюджаныя. Гэта і з рускай мовы адбываецца, з беларускай, з усімі мовамі. Як толькі насельніцтва пачынае ў большасці гаварыць слова ў тым ці іншай форме, гэта можа быць дыспазітыўная норма. Калі ўжо будзе прымацца і так можна, і так можна. Паступова можа гэта норма змяніцца на карысць нейкай пэўнай формы. Так. Але на сёння пакуль граматыка беларускай мовы падае канкрэтны канчатак. Магчыма, менавіта журналісты, якія агучваюць і кажуць навіны рэгіёну, паступова, відаць, на слоўнік гэта паўплывала, зробяць так, што гэта норма будзе дыспазітыўнай, а пасля можа быць і канчатковай. І мне здаецца, што дзякуючы тым, што ёсць у нас, канечне, закон аб правапісе, пара ўжо займацца і граматыкай. І зрабіць, калі не закон, але хаця б перагледзець некаторыя граматычныя нормы. І гэта тычыцца, ў першую чаргу, канчаткаў назоўнікаў роднага склону, дзе сапраўды шмат варыянтнасці, ці ая, ці ую.